Усім неабыякавым да сваёй культуры мае вітанні. Сёння бяру вас у кампанію і разам выпраўляемся ў вандроўку па краіне. Накіруемся да самых паўночна-ўсходніх межаў. Але найперш паспрабуем адшукаць штосьці цікавае акурат тут, у сталіцы. Гатовыя? Не марнуем часу, едзем. Ад роднага краю, ад шчодрай зямліцы хачу я у пояс усім пакланіцца. Са святам купальскім мы ўсіх вас вітаем! У гульні, у танцы мы вас запрашаем! Гурт «Шчодрыца», што ашчадна збірае, адраджае народныя традыцыі, зладзіў для нас купалле акурат на беразе Свіслачы. Шла купалка по вулице, Шла купалка по вулице, просит еще на игры. Шла купалка по вулице, по вулице, по вулице. Не пойду я, купалашка, купалашка, не пойду, не пойду, не пойду я темной ночкой, не пойду. Буду жита пільнаваці, каб відьма не зламала, каб я на укару молоко не забирала. Шла купалка по вулице, шла купалка по вулице, шла купалка по вулице, просит лишь она игрыша. Шла купалка по вулице, шла купалка по вулице, шла купалка по вулице, просит лишь она игрыша. А гэтым разам мы сустракаемся ў сталічнай студыі, тым больш што маецца цудоўная нетрывіяльная нагода. Песня, якая будзе нараджацца літаральна на вашых вачох. Толькі ўявіце, 300-е па ліку. Таму зладзім невялічкі экскурс у нашае агульнае мінулае. А над песняй будзем працаваць талакой. Завадатарамі прызначаюцца наш першы аранжыроўшчык Юра Вашук, зараз вядомы як Тэа, і ўдзельнік дэбютнай праграмы Аляксандр Сухараў. 300-я песня, 300-я. Представляешь? Юбилейная, праздничная. А, кстати, именно с тобой, Саня, мы записывали первую. Я это прекрасно помню. Первая песня, первая программа. Бабушки веселые. Бабушки. Ну, А ужин какой был. Вот мне запомнилось то, что Не было после забывай. съемки. Писали это все живьем, полностью живые инструменты прописывали. Да. Вот ты да. помучился за путь. Ну, это все в радость. Это Да, живое да. исполнение все-таки, когда живые барабаны, живой бас. Захотел мужичок шалашку взять, купил ей новый свет, маленький заказ. Надо определиться с рифом. Она не будет так вкачивать, как бы вроде риф можно сделать нормальный, но мелодия не подчеркивает этого рифа совершенно. Слава, ты можешь меньше чесать? И погнал куплет, да. Дзякуй табе, мілы, што не набіла. Куплетами цветы купила. Главное, что проект продолжает свою жизнь. Видишь, 300-я песня, так что надеюсь, что нас на 1000-ю пригласят. Привет, ребята, очень рад вас видеть. Я думаю, что такой командой мы сделаем отличную песню. Такую песню, которая принесет удовольствие не только вам, но и нашим телезрителям. Записываем припев. В припеве Юра и Саша. Па рацэ, гаголушка плывець. Па рацэ, гаголушка плывець. Выше берага галовушку нясець. Выше берага галовушку нясець. Ну а зараз мы ў Дзяржынску. Тут на скрыжаванні вуліц Леніна і Маркса знаходзіцца Пакроўская царква, будынак якой быў узведзены ў 1850 годзе. Распавядаюць, што ў студзені 2005 прыхаджане назіралі міраструменне абразоў, крыжа і сценаў алтара. А цяпер паназіраем, як ладзіць купалле сённяшнім часам у Путчына пад Дзяржынскам. Станы мае позастеланные, гости мои любезные, позазыванные. Ой, чаго вы да мае госці не п'яце, не ясце? Ой, чаго вы да мае госці ўсе хмураненька сядзіце? Ой, калі хлеба не пуховы, то я выпалаю. Ой, калі можа наролены, то я выкараю. Сталы мае позастиланные, гости мои любезные, позазыванные. Сталы мае позастиланные, гости мои любезные, позазыванные. Балала хлеб пуховый с ночовочками, ой, карала своего мужа, да со словочками. Ой, балала хлеб пуховый, да не выпалала, ой, карала своего мужа, да не выкарала. Сталы мае позастиланные, гости мои любезные, позазыванные. Сталы мае позастиланные, гости мои любезные, позазыванные. Песня, якой пашчасціла ўвайсці ў гісторыю праекта пад нумарам 300, была занатаваная намі ў вёсцы Атрадная Любанскага раёна. Дарэчы, зазначу, што адтуль родам і 100-я песня праграмы «Наперад у мінулае». Давайте паслухаем, тым больш, што яна вартая таго, каб узгадваць і не аднаго разу. А у нас сёння талака, рыба шчуку валакла, а на дворы ды не рана. Талошнікі не пяюць, ім гасцінца не даюць, а на дворы ды не рана. А у нас сёння талака, талака, эй, эй, талака, эй, эй, талака. Нагадваю, што апроч справаздачы аб нашых фальклорных вандроўках за месяц мы ствараем новае вакальна-музычнае аздабленне для песні, што пазначана ў праекце пад нумарам 300. Робім гэта з людзьмі, якія зрабілі значны ўнёсак у нашу агульную справу. І зараз за пультам застаецца наш цяперашні паплечнік Сяргей Сухамлін. Я ж пакуль накіруюся ў студыю гуказапісу. Привет, Оксана, очень рад тебя видеть в роли вокалистки. Я думаю, что ты покажешь здесь себя не хуже, чем наши ребята, не хуже, чем мы, потому что талантливый человек, а еще такой красивый, не может петь плохо, да еще такую замечательную песню. Поэтому я тебе желаю успеха. Здесь у тебя роль самая наиженственнейшая, если можно так выразиться. Самая нейтральная. Ты немножко войди в роль этой девушки, которая поет эту песню. А роль — это типа спеть про младу, младу. Вот так вот? Да, разумеется. Видишь, ты чувствуешь лучше меня. Причем мы начинаем тобой. Ты визитная карточка этой песни. Пра мяне младу не славіцца ідзець. Быццам молада любіла каго. А цяпер, перш чым накіравацца і далей вандраваць па краіне, узгадаем 200-ю песню, створаную ў межах праекта «Наперад у мінулае». Акурат на той час гэта была супольная работа нашай каманды, ў прыватнасці аранжыроўшчыкаў Кірыла Ермакова і Максіма Осіпава. Апошні цяпер за акіянам. Але пагадзіцеся, справа была зроблена годная. У цёмным лесе ды вячэрнічкі будзілі. У чыстым полі ды дарожачку згубілі. Адкуль бралася ды маленькае дзіцянё? Показала нам дорожечку у село. Адкуль бралася ты, маленькае дзіцянё? Показала нам дорожечку в село. То весело, ды вялікае, дзе нас ждуць. Тую хату ды багатую, дзе мёд п'юць. Творчы раён парадавалі нас багатай гістарычнай спадчынай. У прыватнасці, тут захаваўся комплекс будынкаў былога езуіцкага калегіума, каля якога мы і прыпыняемся. Будынкі, што складаюць гэты комплекс, узводзіліся з 1690 па 1803 год. Касцёл, школа з бурскай, аптэкі, гаспадарчыя пабудовы адвольна размяшчаліся на вялікай тэрыторыі ў форме абгароджанага няправільнага пяцікутніка. А яшчэ ў Оршы маецца вось гэты вадзяны млын, які выдатна захаваўся з 1902 года. А таксама яго аднагодак вось гэты цікавы арачны мост. А яшчэ Орша — малая радзіма вядомай актрысы Рымы Маленчанкі, этнамузыказнаўцы Ніны Мажэйкі і, натуральна ж, Уладзіміра Караткевіча. У даўнішнія часы Рагвалод, сын полацкага князя Барыса Усяславіча, працягнуў бацькаву барацьбу з паганскімі ідаламі. У 1171 годзе яго імя і крыж былі высечаны на трохметровым валуне, што ляжаў ля вёскі Дзятлава. У 30-х годах валун узарвалі. Цяпер для краязнаўчага музея ў Полацку ляжыць вось гэты аналаг рагвалодавага камяня. А цяпер мы дабраліся да вёскі Стаўры Аршанскага раёна. Пацікавімся тутэйшай каравайнай традыцыяй. Теперь будем прибирать. Завяжу ленту красную на любовь прекрасную. Голубая лента виси, у хату дочушку принеси. Розовая ленточка виси, дочушку в хату принеси. Желтую ленточку завяжу, добра в хату принесу. А белая лента на богатье. Теперь повесим бусики. И бусликов не забудьте причепить, как кожный год. А на гары дробны дожджик, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. Мая мілка ручкі ломіць і упала пад каня. Ой, не падай, моя милка, не разжалишь ты меня. А на гары дробны дожджик, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. А на гары дробны дожджик, а ў даліначцы туман. Мяне дзеўкі тут не любяць, перадамся ў чужы край. Мы працягваем вандроўкі па краіне не толькі ў пошуках духоўных каштоўнасцяў, але і тых, да якіх можна дакрануцца літаральна. На жаль, сапраўдны старажытны храм у Лёзна быў разбураны яшчэ напрыканцы 60-х гадоў мінулага стагоддзя. Цяпер тут маецца, няхай і не даўнішняя, але ўсё ж такі царква. Тутэйшая крыжаўзвіжанская царква была перабудавана ў нядаўні час з невялікага адміністрацыйнага будынка другой паловы 20 стагоддзя. Горад Лёзна цесна звязаны з імем славутага Марка Шагала. Гэты помнік яму усталявалі ягоныя сваякі, якія прыязджалі ў Лёзна з Ізраіля. Таму што менавіта ў гэтым горадзе калісьці знаходзілася сядзіба сям'і, з якой паходзіў Марк Шагал. Зараз на гэтым месцы дом культуры. А ў Бабінавічах Лёзненскага раёна навучалі нас абраду хрэсьбіны. Жанчинки ж дорогие, тебе не пора ж нам нашу бабулю да покатать на лёгце? Пора. Где ж моя карета, нешта ж доўга нема? О, не бачылі. Дык это ж. Через реченьку, через быструю, гибка кладочка ляжить. По той кладочце, по той тоненькой, молот Мишенька бежит. По той кладочце, по той тоненькой, молот Мишенька бежит. Свою жоночку, свою милую, ён за рученьку держит. Свою жоночку, свою милую. Девочка моя милая, ты не старуйся за мной. Вяртаю вас з мінулага ў сапраўднасць і нагадаю, што сёння зусім не шэрагавы выпуск. У нашай праграмы юбілей ствараем сучаснае аблічча для 300-й песні. Цяпер прыспеў час накіравацца ў студыю людзям, што цяпер уваходзяць у каманду «Наперад у мінулае», аранжыроўшчыку Арцёму Кандрацюку і аўтару аздаблення для юбілейнай песні Сяргею Сухамліну. Ты разделяешь обычно, ну, вот эти тексты разделяешь обычно на мелодии какие-то, на припевы, куплеты, запевы. Ну, само собой, должна быть где-то кульминация. Проигрыш должен быть вот в тех композициях, над которыми мы работаем? Я думаю, должен быть. Все-таки какой-то должно быть в песне разнообразие. Не постоянно, чтобы голос звучал, но и какая-то лирическая форма А была. вокалиста это не утомляет, как ты думаешь? Вокалист же не знает, что делать ему во время проигрыша. Вот, Пусть танцует. и это тоже должно быть... В меру. Да, ну нам пора работать. Влад, пожалуйста, фонограмму пишем. Я спадзяюся, што з таго боку экрана выключна нашыя сябры і прыхільнікі народнай творчасці. І мы разам адсвяткавалі юбілей праекта «Наперад у мінулае». Засталося толькі паслухаць новую версію даўнішняй песні і развітацца да наступнай сустрэчы. Паедзем у Пінскі раён, у Валішша. Там будзем каравай мясіць, зажынаць і, натуральна, спяваць. Чакаю. Пра мяне, младуня, славіцца ідзець. Пра цябе, младуня, славіцца ідзець. Быццам молада любіла каго, быццам молада любіла каго. А маёй любошай была, А твоей любошай была, што ты старому пирог, пирог спякла. Па рацэ, рацэ, гаголушка плывець. Па рацэ, рацэ, гаголушка плывець. Вышэй берага галовушку нясець. Вышэй берага галовушку нясець. Выше берега. Выше берега. За ўсяной мукі нясеяныя. За ўсяной мукі нясеяныя. Чанарыцаю пасыпывала, каланіцаю падмазывала. Каланіцаю падмазывала, Каланіцаю падмазывала. Старому не падначывала, не упрашивала. Па рацэ, рацэ, гаголушка плывець. Па рацэ, рацэ, гаголушка плывець. Выше берега головушку нясець. Выше берега головушку нясець. Пра младу, младуня славіцца ідзець, быццам молада любіла каго, а ўсяе ж младой любошчы было, што маладому пирог спякла. Са пшанічнай мукі сеяныя, са пшанічнай мукі сеяныя, саха сахарам падсыпывала, масліцам падмазывала.